Асоба гэтага ўсходняга ўладара да нашага часу выклікае шмат спрэчак. Хто ён, збаўца сваёй айчыны ці крывавы тыран? Але для беларускай гісторыі важней іншыя пытанні. Якія дачыненні меў гэты маскоўскі цар, што абвесціў сябе імператарам да нашай дзяржаўнасці і культуры? Пётр I – это фактычна азіяцкі цар у азіяцкай краіне, які дзеля ўзвелічэння, уздыму ратавання сваёй краіны вырашыў яе еўрапеізаваць. Ён у літаральным сэнсе цягнуў расейцаў у Европу за бароды, по дорозе их образаючи под тагачасной европейской моде. Ему удалось зрабіць Россию великой европейской державой, але только у военном сэнсе. Не у господарчым, не у культурным. Это было немагчыма. Пётр I был одним из тех, кто развязал долгую и кривавую полночную войну. І калі на яе пачатку ён і Аўгуст другі былі хаўруснікамі, дык неўзабаве маскоўскі цар пачаў дыктаваць нашаму каралю і вялікаму князю свае ўмовы. Пётр I увайшоў у гісторыю тым, што заўжды мысліў катэгорыямі глабальнымі, ставячы вышэй за ўсё дзяржаўныя інтарэсы. А яшчэ тым, што для іх дасягнення ніколі не разменьваўся на дробязі. Гэта значыць не шкадаваў людзей. Вядомае выслов'е гэтага ўладара «пабы яшчэ народзяць». І калі такім было стаўленне да ўласнага народа, што тут казаць пра Люд Паспаліты? Па загадзе Пятра I ягоныя войскі, каб пазбавіць шведаў фуражу, выпальвалі цэлыя вёскі, знішчалі запасы збожжа і свойскую жывёлу. Ніхто не думаў пра простых людзей, а потым надыходзілі голад і эпідэміі. Калі ў 1700 годзе насельніцтва нашых земляў складала прыкладна 2 200 000 чалавек, дык на 1717 год гэтая лічба скарацілася да 1 500 000 чалавек. Гэта значыць на трэцюю частку. Сельская гаспадарка, гандаль, рамёствы аказаліся ў глыбокім заняпадзе. У червені 1705 года Пётр I прибывае ў старажытны Полацк. Каб залагодзіць месцічаў, цар выдае адмысловы універсал, у якім дэкларуе прыязнасць да ўсіх без выключэння жыхароў Вялікага княства Літоўскага, а войскам сваім забараняе крыўдзіць мясцовае насельніцтва. Але як яно было на самой справе, маскоўскі тыран прадэманстраваў вельмі хутка. 11 ліпеня 1705 года Пётр I, Меншыкаў і яшчэ некалькі афіцэраў зайшлі ў Сафійскі сабор, які тады быў уніяцкім. Простых вернікаў у храме не было, маліліся адно шасцёра святароў. Цар запатрабаваў зрабіць яму экскурсію па храме. Каля выявы Язафата Кунцевіча, полацкага архібіскупа, забітага калісьці віцебскімі месцічамі, цар выбухнуў шалёным гневам. Выхапіўшы шаблю, ён кінуўся секчы бліжэйшага святара, а ягоная світа пачала расправу над астатнімі. Старажытная Сафія стала сведкай яшчэ аднаго страшнага злачынства маскоўцаў на нашых землях. І не толькі сведкай, а нават ахвярай. Забойства святара ўвогуле найцяжэйшы грэх перад Богам. А яшчэ калі гэта забойства адбылося ў храме падчас набажэнства. Тыя крывавыя падзеі ў Полацкім Сафійскім саборе прадэманстравалі, што Пётр I, які прэтэндаваў на ролю цывілізаванага еўрапейскага манарха, па сутнасці застаецца азіяцкім тыранам. Таксама скажу, што дзякуючы працы беларускіх гісторыкаў у нас няма культу Пятра I. Мне раздражняе вот так званыя дамкі Пятра I, по Беларусі показывают, тут жил Пётр I, спыняўся, там спыняўся, як быццам бы для нас это некий гонар.
Пазней по загаде цара усіх монахов Полоцкого базильянского монастыра арештовали. А сам Софійський собор был обрабований и перетворений у войсковый склад. 1 травня 1710 года, напередодні одиходу российских войск с города, выбух пороховых запасов мощно пошкодит святыню. И все это отбылося не на оккупованной территории, а на земле своего хаврусника по военных деяниях. Не дивно, что те трагичные подеи отримали широкий розглас. Каб неяк згладзіць непажаданы розгалас у Европе, Петр I загадал падрыхтаваць так званы мемориал про сапраўдныя падзеі у Полоцкім Софійскім соборе. З гэтага документа вынікае, что, цитую, царское величество по благоутробию своему вопрошал перед украшенным образом чей-то образ, но сии зачастивцы униаты ругательно отвещали, что сей образ священно-мученика их Иосафата, которого де ваши единоверцы, еретики, богоотступники и мучители, как и вы, убили. А после этого Петр I, ну, небыто, скажем так, почал робить зауваги униятским святарам, але тыя, видя наших малолюдства, начали его царское величество людям противиться и кричать о помощи. Так что еще иные к ним из их причету на монастыри с оружием пристали, хотя их отбить. И в том сопротивлении некоторых из его царского величества людей ранили, за что он и озлобясь начали сами сих злодеев не щадя рубить, так что четыре из них против воли царского величества смертельно ранены и померли, избавя себя по отчуждению от достойной смертной бесчестной казни. Вот так повинны были выглядать подеи у Полоцким Софийским соборы у интерпретации российских чиновников и дипломатов. Ну, как ведомо, у России завсёды с чёрного умели робить белое. Але отговорки гэтые мало кому подаліся пераканаўчымі. Шмат дзе ў нашым гаспадарстве при падыходзе пятроўскіх войскаў уніяты пакідалі манастыры і ратаваліся уцёкамі. Усё тое, што адбылося не толькі з Полацкай Софіяй, а з усім нашым гаспадарствам, напоўніцу прадэманстравала стаўленне Петра I да сваіх братоў па веры. Можна па-рознаму ацэньваць ролю гэтай асобы для расійскай дзяржаўнасці. Але кім лічыць яго ў нашай гісторыі? Дарэчы, я быў сведкам таго, як у Расіі адбываліся спробы перасэнсаваць асобу Петра I. У Петербургу у 90-е гады, у пачатку 90-х гадоў, недалёка Петрапаўлаўскай крэпасці паставілі такі помнік Петру I, ён сидіць у крэсле, бронзавы Пётр, аўтарства знакамітага мастака Міхала Шамякіна. І там рэальна постаць Петра. Ён сидіць такі прамы у крэсле, на шырокіх плячах, маленькая галава без шыі і такія вочы, вочы вар'ята. Я там доўга стаяў каля гэтага помніка з такой павагай да расейцаў, якія могуць асэнсаваць так сваю гісторыю, паказваць праўдзівае аблічча аднаго з сваіх самых вядомых манархаў. Але падышоў стары чалавек, які заўважыў, што я тут хвілін 15 стаю, і сказаў мне літаральна наступнае: «Как вы можете на это смотреть? Этот памятник – позор для России». Так что и расейцам пересансование этой фигуры дается непросто. –